Трохразовыя чэмпіёны. Каманда «Альянс» з Лельчыцкага района стала пераможцай рэспубліканскіх спаборніцтваў па хакеі «Залатая шайба» ў дывізіёне «Б» старэйшай узроставай групы. Турнір праходзіў у Жлобіне. За ўзнагароды змагаліся 5 каманд. Дружына з Лельчыц на шляху да перамогі абыграла сапернікаў з Віцебскай, Мінскай і Магілёўскай абласцей. У заключны дзень спаборніцтваў «Альянс» гуляў са сваім галоўным канкурэнтам за золата камандай «Арляняты» з Гродзенскага рэгіёна. Матч завершился у ничью 2-2. Гомельская и гродинская дружины набрали однольковую колькость очков. Однако по додатковых показчиках первый радок заняли лельчицкие хоккеисты. Таким чином яны стали трехразовыми переможцами турниру «Золотая шайба». Сребраные медали досталися гульцам команды «Арляняты» с Гродинской области. Замкнули тройку мацнейших – кадинские львы с Могилевского региона.